Добрый день. Меня зовут Олесь Беляцкий. Я старшыня праваабарончага цэнтра «Весна». Я жыву і працую ў Беларусі. На працягу 20 гадоў у Беларусі існуе аўтарытарная дыктатура. Прэзідэнт Лукашенко кіруе краінай так, як хоча все гэтыя 20 гадоў. Апошнія 3 гады я правёў у турме як палітычны зняволены. За гэты час я атрымаў каля 40 000 лістоў у сваю падтрымку. У асноўным гэтыя лісты дасылалі мне сябры Amnesty International з усяго свету. Я хочу выказаць сваю падзяку і заклікаць і сяброў Amnesty International, і іх прыхільнікаў працягваць сваю працу на карысць правоў чалавека ва ўсім свеце. Вялікі дзякуй.